Уявіце сабе, што вы сядзіце ў самалёце на вышыні 10 000 метраў і раптам прама пасярод палёту шкло ілюмінатара трэскаецца, паветра з аглушальным свістам вырывае вонкі, а вашага мужа, які сядзіць побач, ледзь не ўсмоктвае ў ледзяную бездань на вачах успалоханых пасажыраў. Гэта рэальны кашмар, які адбыўся 10 ліпеня 2026 года на рэйсе Ryanair з Грэцыю ў Германію, дзе пасля раптоўнай разгерметызацыі і жудаснага хаосу сур'ёзна пацярпеў чалавек. Гэты свежы інцыдэнт прымусіў увесь свет зноў задацца адным пытаннем: ці можна купіць квіток на самалёт па цане кубка кавы і пры гэтым застацца ў жывых? А што было б, калі б на месцы дарослага мужчыны сядзеў маленькі хлопчык, які ўсё жыццё марыў паглядзець на свет з ілюмінатара? Сёння мы пагаварым пра тое, як адна маленькая ірландская кампанія з адным адзіным самалётам ператварылася ў найбуйнейшага авіяперавозчыка Еўропы, якога адначасова ненавідзяць і любяць мільёны. Усё пачалося ў 1984 годзе, калі ірландскі бізнесмен Тоні Раян вырашыў кінуць выклік дзяржаўнаму манапалісту Aer Lingus. У тыя часы палёты былі раскошай, даступны толькі багацеям, а квіткі каштавалі як палова сярэднямесячнага заробку. Раян заснаваў кампанію з капіталам усяго ў 1 ірландскі фунт і пачаў вазіць пасажыраў на маленькім 15-месным прапелерным самалёце Embraer Bondurante паміж Уотерфордам і лонданскім Гатвікам. Гэта была сапраўдная вайна Дэвіда з Галіафам, і манапалісты намагаліся зрабіць усё, каб маладая кампанія дала дубу яшчэ да таго, як паспее раскруціцца. Але сапраўдны ўздым авіякампаніі звязаны з імем чалавека, які прыйшоў туды ў 1987 годзе у якасці асабістага дарадцы Тоні Раяна. Гэта быў Майкл О'Ліры. Гэты чалавек быў не проста менеджерам, ён быў фінансавым геніем з абсалютна цынічным поглядам на бізнес. Калі на пачатку 1990-х гадоў Ryanair апынуўся на мяжы банкруцтва з велізарнымі стратамі, О'Ліры паехаў у ЗША, каб сустрэцца з заснавальнікам Southwest Airlines Гербам Келліхерам і пераняць яго мадэль звыштанных перавозак. Ён вярнуўся ў Ірландыю з галавой на плячах і цвёрдым намерам перакуліць усю еўрапейскую авіяцыю з ног на галаву. О'Ліры зразумеў, што для зніжэння коштаў трэба бязлітасна рэзаць выдаткі. Ён прыбраў бясплатную ежу, бясплатную ваду, адмовіўся ад выкарыстання буйных і дарагіх аэрапортаў, замяніўшы іх на далёкія вайсковыя і рэгіянальныя базы накшталт Франкфурт-Хан ці Брюссель-Шарлеруа, якія знаходзяцца за 80 кіламетраў ад саміх гарадоў. Кампанія пачала выкарыстоўваць толькі адзін тып самалёта – Boeing 737, што дазволіла эканоміць каласальныя грошы на навучанні пілотаў і тэхнічным абслугоўванні. Ryanair круціўся як мог, скарачаючы час знаходжання самалёта на зямлі паміж рэйсамі да рэкордных 25 хвілін. Як вы лічыце, ці гатовыя вы асабіста ахвяраваць камфортам і ляцець без гарачай ежы з абмежаваным багажом, каб зэканоміць 100 еўра на квітку? Самы вялікі поспех і адначасова галоўны скандал Ryanair пачаліся тады, калі О'Ліры усвядоміў: сапраўдныя грошы прыносяць не квіткі, а дадатковыя паслугі. Кампанія пачала браць грошы літаральна за ўсё: за рэгістрацыю ў аэрапорце, за ручную паклажу, за выбар месца, за ежу на борце і нават за магчымасць першым зайсці ў самалёт. О'Ліры пачаў пускаць пыл у вочы грамадскасці, заяўляючы ў інтэрв'ю, што хоча зрабіць платнымі прыбіральні ў самалётах і нават прапаноўваў увядзенне стаячых месцаў для самых танных тарыфаў. Гэта выклікала хвалю абурэння, але пакуль медыа рвалі на сабе валасы, абмяркоўваючы гэтыя бязглуздыя ідэі, бясплатная рэклама працавала на поўную магутнасць,
І мільёны людзей беглі на сайт Ryanair купляць квіткі за 5 еўра. Аднак за гэтым бліскучым фасадам хаваліся велізарныя праблемы з персаналам. У 2017 годзе Ryanair сутыкнуўся з самым маштабным крызісам у сваёй гісторыі. Калі з-за памылак у планаванні адпачынкаў пілотаў, кампанія была вымушана адмяніць больш за 20 000 рэйсаў, пакінуўшы сотні тысяч пасажыраў ні з чым. Пілоты і бортправаднікі, якія працавалі па знішчальных кантрактах і былі вымушаны самі плаціць за сваю форму і нават ваду на борце, пачалі масавыя забастокі. Канкурэнты вастрылі зубы, чакаючы хуткага краху ірландскага гіганта, а рэпутацыя кампаніі апынулася на самым дне. У Ліры прыйшлося прыняць вельмі рызыкоўнае і цяжкае для сабе рашэнне. Упершыню за 30 гадоў існавання кампаніі прызнаць прафсаюзы і пачаць перамовы аб паляпшэнні умоў працы. Гэта быў сапраўдны удар па яго эга, бо раней ён заяўляў, што хутчэй адрэжа сабе абедзве рукі, чым дазволіць прафсаюзам уплываць на яго бізнес. Але гэты крок дазволіў утрымаць кампанію ад катастрофы і працягнуць заваёву неба. А як вы ставіцесь да таго, што авіякампаніі эканомяць на заробках сваіх супрацоўнікаў дзеля таго, каб вы маглі купіць танныя квіткі? Сучасная крытыка Ryanair часта тычыцца іх экалагічнага следу і агрэсіўнай маркетынгавай палітыкі. У 2019 годзе Ryanair афіцыйна ўвайшоў у топ-10 найбуйнейшых забруджвальнікаў паветра вуглякісным газам у Еўропе, поруч з вугальнымі электрастанцыямі. Акрамя таго, пасажыры рэгулярна скардзяцца на тое, што праграмнае забеспячэнне кампаніі рассаджваюць членаў адной сям'і ў розныя канцы самалёта, каб прымусіць іх заплаціць за выбар месца. Некаторыя кажуць, што гэтая практыка – гэта яблык разладу паміж авіякампаніяй і грамадствам, і што Ryanair проста матае на вус незадаволенасць людзей, ператвараючы кожнае падарожжа ў паласу перашкод. І вось цяпер мы вяртаемся да нашага галоўнага пытання. Ці бяспечна лётаць на самалётах Ryanair пры такой татальнай эканоміі? Адказ на гэтае пытанне здольны здзівіць нават самых заядлых скептыкаў. За ўсе 42 гады сваёй гісторыі, перавёзшы мільярды пасажыраў на мільёнах рэйсаў, Ryanair не меў ніводнай авіякатастрофы з чалавечымі ахвярамі. Па статыстыцы бяспекі, гэты звыштанны лоўкостер з'яўляецца адным з самых надзейных авіяперавозчыкаў у гісторыі сусветнай авіяцыі. Практычны урок тут вельмі просты. Бяспека палётаў – гэта сфера, дзе немагчыма схаваць канцы ў ваду. І менавіта таму нават самыя бязлітасныя капіталісты не могуць эканоміць на тэхнічным стане самалётаў, бо адна катастрофа цалкам знішчыць іх шматмільярдны бізнес. Калі ласка, напішыце ў каментарах, ці сядзеце вы зараз спакойна каля ілюмінатара ў лоўкостары, як быццам нічога такога нядаўна не адбылося. І што будуць рабіць авіякампаніі, калі людзі масава стануць адмаўляцца ад месцаў каля ілюмінатара? Можа, уключаць бутэлечку бясплатнай вады ў цану квітка? А можа, Ryanair патроліць кліентаў і прыдумае новы слоган для брэнду? Напрыклад, «Трымайцеся мацней». Напішыце мне ў каментарах, што вы думаеце. Калі вам спадабалася гэта відэа і вы хочаце бачыць больш якаснага кантэнту на беларускай мове, калі ласка, пастаўце падабайку, падпішыцеся на канал, націсніце на званочак і падзяліцеся гэтым ролікам з сябрамі. Хай жыве беларускамоўны YouTube, беражыце свой розум і да новых сустрэч у небе і на зямлі.